Гомельская область. Менавіта тут знаходзіцца самая вялікая колькасць вадаёмаў Беларусі, якую насяляе 41 від рыб. Самая доўгая рака, якая працякае па тэрыторыі краіны, Днепр. Большая яе частка знаходзіцца на Гомельшчыне. Самае буйное возера рэгіёна – Чырвонае, чацвёртае па плошчы ў Беларусі. Яго максімальная глыбіня – усяго 4 метра. Возера Волат мае 5 астравоў. Самая мая Гомельшчына.